Мядовы месяц, нож і кучаравыя дзеці. Што паміж гэтымі рэчамі агульнага, а тое, што ўсе яны звязаны з вясельнымі традыцыямі на Беларусь. Што тут было з ножом альбо сякераю? Гэтую штуку хросная маці клала пад ложак маладых разам з мужчынскімі нагавіцамі. Гэта рабілася, каб у сям'і хутчэй нарадзіліся дзеткі. Мёд. Чаму мёд? На вяселлі маладым не налівалі гарэлкі. Іх частавалі салодкім мёдам. Гэта госці крычалі горка і прасілі маладых падсаладзіць гэтую горач. Таму маладыя пілі і елі толькі мёд. І цэлы месяц пасля вяселля ім давалі таксама мёд. Таму і назвалі гэты час мядовым месяцам. Ну а гарэлкі маладым не давалі, бо ўжо тады ведалі, што п'яныя людзі могуць зачаць не вельмі здаровае дзіця, а гэта было зусім непажадана. Ну а кажух жа тут нарэшце пры чым? А пры тым, што саджалі маладую пару за вясельны стол менавіта на кажух. Лічылася, што ў гэтым выпадку дзеці народзяцца кучаравыя.